Дарагія беларусы, нарэшце прыйшла сапраўдная вясна. І ўжо сёння мы святкуем першы Вялікдзень. Я хачу асабліва павіншаваць каталіцкіх і пратэстанцкіх вернікаў з гэтым галоўным царкоўным святам. Першы сэнс Дня Пасхі – гэта ўспамін пра вызваленне габрэйскага народа з рабства. А пасля таго, як гэтае свята ў апошні раз адзначыў Ісус, улады яго арыштавалі, асудзілі, катавалі і забілі на крыжы. Гэтая гісторыя з Бібліі сталі асновай нашай культуры. Яны важныя і для хрысціянаў, і для нерэлігійных людзей. Яны сцвярджаюць, што народ мае права на свабоду і што гвалт супраць чалавека – гэта найвышэйшая несправядлівасць. Апошнія месяцы ўвесь беларускі народ праходзіць праз выпрабаванні, а асобныя нашы героі – праз сапраўдныя пакуты. Мы з болем бачым, як беларусаў б'юць і беззаконна судзяць, а ў некаторых нават аднялі жыццё. Нас быццам бы хочуць упэўніць, што свабоды не будзе і свята не наступіць, што справядлівасці няма, а ёсць толькі сіла, што ўсё было дарэмна і ўсе намаганні марныя. Часам мы і самі пачынаем вініць сябе ці адзін аднаго за тое, што робім недастаткова, за тое, што дагэтуль не бачым відавочных рэзультатаў нашай працы. Гэта можна зразумець. Але нас зноў і зноў натхняюць тыя, каму зараз цяжэй за ўсё. Асабліва нашыя сябры ў турмах і на судах. Такія людзі, як Мікола Статкевіч, Сяргей Ціханаўскі альбо Кацярына Андрэева паказваюць, што праўда не можа быць на баку тых, хто злоўжывае сілай. Яны не губляюць надзеі на перамогу. Многія беларускія вернікі гэтак жа цвёрда трымаюцца сваіх прынцыпаў. Мітрапаліт Тадэвуш Кандрусевіч асудзіў гвалт і за гэта доўгі час правёў у выгнанні. Але ён не адмовіўся ад сваіх слоў і пры падтрымцы беларускіх католікаў вярнуўся на радзіму, дзе працягвае заклікаць да дыялогу, каб вырашыць цяперашні крызіс. У евангельскай царквы «Новае жыццё» сілай адабралі будынак. Але гэтая супольнасць не згадзілася з несправядлівасцю і ўжо другі месяц працягвае збірацца на малітву на вуліцы. Мітрапаліта Кандрусевіча і царкву «Новае жыццё» хацелі прымусіць замаўчаць, але цяпер іх ведаюць і слухаюць з увагаю па ўсім свеце. Я заклікаю і астатніх вернікаў, у тым ліку біскупаў, святароў і пастараў, не баяцца зло назваць злом і прамаўляць праўду ў голас. Мы працягваем мірна, але настойліва патрабаваць спынення гвалту, вызвалення ўсіх нявінна асуджаных і правядзення новых свабодных выбараў. Мы ведаем, што справядлівасць існуе, і мы ўбачым, як яна вернецца ў нашы гарады. Вясна ўжо прыйшла, а за ёю прыйдуць і змены ў Беларусі. Хрыстос уваскрос! Светлага Вялікдня ўсім!